Мария Магильная, прадстаўніца Беларусі на 15-м міжнародным дзіцячым конкурсе «Віцебск 2017» стала ўладальніцай гран-пры. Гала-канцэрт і ўрачыстая цырымонія ўзнагароджання прызёраў стала яркім акордам дзіцячага вакальнага спаборніцтва. Інна Кірыенкава аб юных талентах і іх прыхільніках. Для 21 юнага конкурсанта музычны конкурс ператварыўся ў захапляльнае падарожжа. На сцэне канцэртнай залы Віцебску ладарылі рок, поп, блюз, опера і джаз. Кожны конкурсант імкнуўся вызначыцца, быць непадобным на іншых. Таму і конкурс атрымаўся багатым на стылі, фарбы і эмоцыі. Вылучыць фаварытаў журы было вельмі складана. Прэтэндэнтаў на перамогу было некалькі, і барацьба паміж імі разгарнулася сур'ёзная. Ну просто молодцы все, хорошо очень подготовились. Где-то 5 или 6 детей, я говорю, таких, которых можно прямо сейчас уже отправлять на какой-то мировой большой конкурс, хотя уж куда выше. Славянский базар настолько раскрученный, интересный бренд, настолько красивый фестиваль. Уладальнікамі трэцяй прэміі прэстыжнага конкурсу сталі прадстаўніцы з Расіі і Македоніі Кацярына Крэтава і Марыя Спасоўска, а другую прэмію падзялілі паміж сабой Ержан Максим з Казахстана і балгарка Сесил. Першую прэмію журы адзінадушна прысудзіла прадстаўніку з Арменіі Эрику Мкртчану. Внутри себя какая-то эйфория такая творится. И очень неожиданно, что именно Славянский базар считается очень сильным детским конкурсом. Ну и для взрослых, конечно, тоже. И вот когда тебе вручают первое место, это так неожиданно. Каму ж дастанецца галоўны прыз конкурсу? Нарэшце інтрыга вырашылася. Гран-при 15-го международного детского музыкального конкурса «Витебск 2017» награждается Мария Магильная, Беларусь! Беларуска Марыя Магільная была адной з фаварытаў конкурсу. Яе высокі ўзровень выканання, абаяльнасць і шчырасць пакарылі строгае журы. Гэта была дастойная перамога ва ўмовах жорсткай конкуренции. Я сейчас чувствую гордость за нашу Беларусь. То, что наконец-таки в нашей Беларуси появилась гран-при на конкурсе «Славянский базар» в Витебске. А еще я чувствую радость, конечно же радость, то, что я победила. Ніводны конкурсант не застаўся без узнагарод. Ім былі ўручаны дыпломы і спецыяльныя прызы. Дарэчы, спецыяльны прыз ад заслужанай артысткі Расіі, старшыні журы конкурсу Варвары, дастаўся прадстаўніцы з Украіны Ганне Камяковай. І няхай сабе для юных артыстаў вялікае падарожжа па дзівоснай музычнай краіне скончылася. Затое колькі ўражанняў самых яркіх і незабыўных яны пакінулі гасцям і удзельнікам Славянскага базару. Інна Кірыенкава, Леонид Табола, Навіны Віцебск.